Вось гэта мята. А гэта таксама мята, толькі перачная. Цікава тое, што ребята-фарысеі гэту мяту разам з анісам кмінкам, на кухні няма аніса і кмінка, таксама выкарыстоўвалі ў якасці дзесяціны. То есть дзесяціна это была такая рэч, которая 1/10 частка ўсяго, што яны мелі, которые падзяку Богу за яго дары, которые атрымалі, яны складывалі яму ахвяру. Ось. І Езус сёння працягвае такі холівар на фарысеяў, таму што яны сапраўды паводле яго словаў у нашай тлумачэнні перанакрывадушнае, сам чужое слово гіпакрыты. То есть тыя, хто такія звонку добрыя, внутры брудныя, то есть самі себе падманваюць. То есть людзі не шчыры, не сапраўды непраўдзівыя. Што ў тым поўна ёсць, таму што з боку Езуса гэта галоўнае для іх абвінавачванне. Сёння задаецца пытанне таксама, калі Бог мне столькі ўсяго файнага дае, калі Бог столькі дабра ў маім жыцці дае, я часамі яму аддаю такі нейкі зёлы. То есть я яму аддаю такі нейкі драбязу з гэтага, каб фармальна нешта даць. То есть это можа быць у сферы духоўнай, сферы малітвы. Калі я столькі ўсяго атрымаў, мне шкада тых там 15 минут у дзень пасвяціць, каб з ім разам пабыць. Там можа быць у сферы, не ведаю, Бог мне даў магчымасць розуму, я чытаю всякую ерунду часамі там на інтэрнетах, а не хапае часу, каб сесці святым пісаннем, адкрыць і падумаць, што это для мяне значыць. То есть у розных сферах я таксама мог быць такім гіпакрытам. То есть звонку ўсё окей, а ўнутры брудны. Цікава, што словы прысуду Езуса для іх, як бы словы абвінавачвання, даслоўна азначаюць акт крадзежу па-грэцку. То бок яны як бы з таго ўсяго, што ад Бога атрымалі, і гэта не іх, яны это прысваіваюць сабе. І недахоп этой пазякі ёсць знакам такой кражы ў Бога. Варта пра это падумаць, думаю, што тое, што мы атрымалі, это не наша. І маем нейкі канкрэтны час, канкрэтны рэсурс, каб это узвялічыць і каб за это нейкае добро атрымалася.